У зале пасяджэння прадстаўнікі мясцовых органаў улады, банкіры, будаўнікі. Усе, хто ў хуткім часе на практыцы сутыкнуцца з прымяненнем новага указа аб субсідіраванні будаўніцтва жылля. У яго канцэпцыі нязменна захаваць катэгорыі ільготнікаў. У першую чаргу гэта шматдзетныя сем'і і дзеці-сіроты. Некалькі іншымі стануць умовы, па якіх будзе прадастаўляцца дзяржаўная падтрымка. Новы указ зможа ў большай меры прыцягнуць крэдытныя рэсурсы камерцыйных банкаў. Пры гэтым бюджэт возьме на сябе частку выплат або по процентах, або по основным долгу. Субсидия на уплату части процентов предоставляется в следующих размерах. Многодетным семьям, имеющим 3 несовершеннолетних детей, в размере ставки рефинансирования Национального банка, увеличенной на 2 процентных пункта, но не более процентной ставки по кредиту, установленной кредитным договором. Многодетным семьям, имеющим 4 и более несовершеннолетних детей, в размере ставки рефинансирования Национального банка, увеличенных на 3 процентных пункта, но не более ставки по кредиту, установленной по кредитным договорам. Пытанняў новый указ выклікае шмат. Якімі будуць памеры субсідый, хто можа на іх разлічваць, каму па якой схеме яны будуць пералічацца. Сярод асноўных момантаў указа субсідыі будуць прадастаўляцца толькі тым, хто стаіць у чарзе на паляпшэнне жыллёвых умоў. Новы указ закране маладыя шматдзетныя сем'і, якія прэтэндавалі на дапамогу дзяржавы ў пагашэнні камерцыйных крэдытаў на жыллё. У адпаведнасці з указам нумар 585, які 6 жніўня страціць сілу, такая дапамога ў залежнасці ад колькасці дзяцей магла скласці ад 40 до 100 бюджэтаў. Што рабіць з тым, хто ў разліку на дзяржпатрымку ўжо аформілі крэдыты пад вялікія працэнты? Такім людзям вырашана пайсці насустрач і прадоўжыць дзеянне 585 указа. Мы исключим вот эти разночтения по 585 указу. Принято решение вчера в правительстве, сегодня подтверждение есть и договоренность в администрации, что мы вносим главе государства письмо, в котором будет дано право гражданам, которые не успели еще оформить до 6 августа, оформить на прежних условиях. То есть исключить вот это будоражение и непонимание населением в этот переходной период. Галоўнае зараз выпрацаваць плаўны пераход да новага механізму дзяржаўнай падтрымкі будаўніцтва жылля, адзначыў віцэ-прэм'ер Анатоль Калінін. Брэсцкая вобласць стала першай, дзе прайшоў інфармацыйна-тлумачальны семінар па пытаннях рэалізацыі указа нумар 240. Такія ж сустрэчы ў бліжэйшыя дні адбудуцца і ў іншых рэгіёнах. Людмила Салзина, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».